Две фуры новага тавару штотыдзень. Поўная зала пакупнікоў нават у абед. Як на сённяшнія беларускія рэаліі, фантастычны поспех для крамы, якая гандлюе трыкатажам, да яшчэ і ў правінцыі. Даць афіцыйнае тлумачэнне гэткаму эканамічнаму цуду крамы Нішон у Рэчыцы патрабуюць ад уладаў і мясцовыя гандляры і рэспубліканскае аб'яднанне «Перспектыва». Валерий Руселік працягне тэму. Канкурэнт, якога нават канкурэнтам назваць нельга, бо фактычна гэта забойца. Гандляры трыкатажам на рынку ў Рэчыцы не хаваюць свайго адмоўнага стаўлення да крамы Нішон, што з'явілася ў горадзе ўвесну, як і дзясяткі такіх крамаў па ўсёй Беларусі. Кошты на аналагічныя тавары ў прадпрымальнікаў з Узбекистану ўдвая, то і больш таннейшыя, чымся ў беларускіх. Наши предприниматели уплачивают ввозной НДС 20%, они уплачивают ФСЗН. А если есть наемный работник, и за наемного работника, и чудес не бывает в экономике. То есть все затраты складываются, и на сегодняшний день из этих затрат и прибыли предпринимателя вытекает сама цена. Паводле Анатоля Шумчанкі тлумачэнне, чаму тавар набываюць у адных і тых сама маскоўскіх гуртавікоў, але рэчыцкім пакупнікам прапаноўваюць ужо з гэткаю нерэальнаю розніцаю ёсць. У узбекскіх дзялкоў відавочна ёсць апекуны сярод мясцовых чыноўнікаў. Смотрите, это вот детская, да? Вот. Мы вот купили. Смотрите, Made in Узбекистан, да? Написано 100% катон. Но бирок никаких больше нету. Маркировки никакой нету. Пры гэтым Нішон працуе без касавага апарату, сертыфікатаў якасці і суправаджальных дакументаў, што ёсць парушэннем закону. Зрэшты, звычайных грамадзянаў, якія ўсё часцей стаяць перад выбарам набыць паесці ці абноўку, адсутнасць нейкага там квітка не бянтэжыць. Смотрите халатик. Почему? Он неплохой. Давайте поглядим, з чаго ён зроблены. 100% хлопок. Все есть, так? Да. Ну и почему нет? Размер есть, цена есть. И 10 рублей. А на рынке Халат самый женский дешевый есть 20 еще. рублей. Так можно брать? Можно. Был на рынке, вот кроссовки купил, рюкзак купил. Сколько? 80 рублей за все отдал. Здесь вот на 50 рублей целый пакет насобирал всяких вещей. Вот. Очень выгодно. Хорошо, что есть такой магазин. Айчынныя ж гандляры несумленнай канкурэнцыі папросту не вытрымліваюць. С нашим бизнесом мы уже открытым текстом сказать вам уже практически стоим на коленях. Вот в субботу пол рынка простояли по нулям люди. Сегодня мы стоим по нулям. У них прибытие товара вторник, суббота. Вот так наша работа. Если такая обстановка будет происходить, то, я думаю, недолго осталось нашим предпринимателям существовать на рынке. Мясцовыя ж улады толькі паціскаюць плячыма, хоць Нішон гандлюе даслоўна каля сценаў мясцовага выканкаму, а таму шукаць праўды прадпрымальнікі збіраюцца ў вышэйшых інстанцыях. Пад патрабаваннем разабрацца ў сітуацыі да Міністэрства эканомікі і дзяржаўнага кантролю падпісаліся 179 чалавек. Предприниматели бастовали столько времени, да, выступали за то, чтобы каким-то образом добиться реализации своих прав. Лукашенко говорил, что нужны равные условия. Здесь мы видим товары из Узбекистана, которые не имеют права торговать, но торгуют и убивают наш бизнес белорусский. Так, простите, а где равные условия? Дарэчы, Нішон з узбекскай перакладаецца як узнагарода. Хто ж атрымлівае ад непрыхаванага дэмпінгу па ўсёй краіне галоўную ўзнагароду? Пытанне і да следчага камітэту. Валерий Руселік, Белсат.